Асобна хацелася б сказаць пра музыку у кінематаграфічнай паэме Міколы Гусоўскага і Алега Белавусава "Песня пра зубра". Так, я зараз размаўляю якраз пра экранізацыю, зробленую беларускім рэжысёрам. А музычнае афармленне зрабіў Леанід Захлеўны, і яно стала раўнапраўным удзельнікам усяго, што адбываецца на экране. Яно ўзмацняла эмацыянальны накал і падкрэслівала вось гэты архаічны эпічны гук апавядання. Песня пра зубра была ўспрынята прафесійнай супольнасцю як сапраўдны прарыў. Беларуская анімацыя паказала сваю здольнасць працаваць не толькі з дзіцячымі сюжэтамі, але і з пластамі нацыянальнай і еўрапейскай культуры.